Дзяржаўная рэгістрацыя зямельнага участку, жылога дома, капітальнага будынка, ізаляванага памяшкання ці машынамесца. Гэта і сотні іншых пытанняў часам не церпяць. Ажыццявіць кожную з працэдур можна і бяспечна. Спецыялісты агентства ўзялі ў практыку выязныя прыёмы ў гарадах вобласці. Шэрашава, Ружанах, Белозерске, Вдомачево и в городе Высокое Каменецкого района. Ну, положительный эффект это, естественно, приносит, потому что непосредственно наши специалисты работают с людьми уже на месте. Попыт мінскіх калегаў натхніў брэсцкіх спецыялістаў да укаранення яшчэ аднаго метаду працы – выязнога прыёму забудоўшчыкаў шматкватэрных домов. Все люди, которые были кандидатами в правообладатели на квартиры, получали справки компании «Будовничий рай», и одновременно наш специалист-регистратор и оценщик недвижимости находились там в офисе этой компании, и мы осуществляли одновременно прием на регистрацию, на техническую инвентаризацию, и по желанию клиента могли сразу же застраховать квартиру. Паслуга распаўсюджана і на старшыняў гаражных кааператываў і садовых таварыстваў. Выязная кансультацыя бясплатная, а выгода паслугі з дастаўкай відавочна. У перспектыве выязныя прыёмы ва ўсіх сельвыканкамах вобласці кожны месяц. Але і работу спецыялістаў на месцы ніхто не адмяняў. Змяніліся толькі патрабаванні да наведвальнікаў установы. Абавязковая дэзінфекцыя рук, маска, дыстанцыя. У мэтах бяспекі ўстаноўлены экраны, якія аддзяляюць спецыяліста ад кліента. В зале ожидания дополнительно установлены рециркуляторы воздуха с целью очистки и обеззараживания воздуха. В окнах приема дополнительно установлены прозрачные экраны, как барьер при контакте между специалистом и клиентом. Ну и в целом комплекс принятых мер имеет положительный эффект. На данный момент на больничном находятся единичные сотрудники, агентство работает в штатном режиме. Ранее агентство штодзень наведвала до 300 чалавек. Эпідсітуацыя карціну істотна не памяняла. Попыт на паслугі даволі высокі. А вось новыя формы работы з групамі людзей, укаранёныя для зручнасці і бяспекі, ужо даказалі іх неабходнасць і ў далейшым. Софія Бережная, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».